Прывітанне, мае маленькія. Сёння мы паслухаем казку Якуба Коласа «Хмарка». Ніякага клопату і гора не ведала адна прыгожая белая хмарка. Яна не ведала нават, з чаго нарадзілася на свет, адкуль узялася яна. Не ведала нават, ці ёсць у яе маці, можа, затым яна і была такая шчаслівая, што нічога не ведала аб белым свеце. Той дзень, ну, праўдзівей, тая раніца, калі з'явілася яна на небе, была вельмі ціхая. Так ціха было, што нават чутно, як спявалі, седзячы на круглым лісціку зялёнай лотаці, два прыўдалыя конікі. Сіва варонка, снуючыся каля жаралістага дуба, дзе было яе гнездо, трышчала, як трашчотка, і сварылася з цыбатым і даўганосым буслам, які, праўда, і вухам не вёў, а любоўна цешыўся на сваіх дзетак, што таксама сядзелі ў гняздзе на тым жа дубе. Дзесь у небе жалобна пішчэў галодны коршун, і гукі яго далёка расплываліся ў нерухомай цішы летняй раніцы. А ў ветра, відаць, было нейкае свята ў гэтую раніцу. Або добра нагуляўся ён дзе за ўчарашні дзень, бо яшчэ не варушыўся і спаў, хоць сонейка падбіралася пад поўдзень. І гарачая была гэта раніца. Грэчка, якая зачынала ўжо зацвітаць, і даўно акучаная бульба проста млелі ад гарачыні і ў знемажэнні тужліва папускалі свае лісце. І лісточкі іх таксама пачыналі жаўцець. Маленькі беленькі камячок, якім спярша была гэтая хмарка, пачынаў тым часам павялічвацца, шырыцца і рабіцца болей грузкім. Добра было гэтай хмарцы плыць высока-высока ў безгранічных разлогах светаў і акідаць поглядам прыгожыя малюнкі зямлі, што ляжала пад ёю. З той страшэннай высачыні, па якой плыла хмарка, усё выглядала вельмі хораша, вельмі прыгожа. Здалёк усё з'яўляецца нам іншым, як яно ёсць на праўдзе. Бо такая ўжо натура і схільнасць нашай душы бачыць усё добрае, прыгожае ў тым, што далёка ад нас, што не з намі. Уласнае шчасце бязроднай хмаркі не давала ёй мажлівасці прымеціць чужое гора. Ёй здавалася, што ўсё на свеце, як і сама яна, радуецца, цешыцца сваёй долей. Па гэтай прычыне хмарка не ведала, якую тугу і жаласць пакідае яна за сабой на зямлі. Унь там, за вёскаю, чуць-чуць калышыцца між межаў пажоўклае жыта. Гэта ветер, толькі што абудзіўшыся, пачынае пазяхаць і пацягвацца. Бедныя каласкі пільна прыглядаюцца да хмаркі. Калі-некалі іх ажыўляе надзея уздужаць з ласкі шчодрыя хмаркі. Але хмарка ідзе далей, толькі цянёк ад яе праплывае, як здань якая па жыце. І яно нікне каласкамі, стаіць, нікому не скардзіцца, як бы самлеўшы. І сумна рабілася ўсюды, і некая крыўда і жаласць бруіліся над усім, што пакідала хмарка. Два прыўдалыя конікі перасталі спяваць і пахаваліся пад лісток лотаці. Гэта яны спявалі песню ў чэсць хмаркі, а яна так зневажала іх. Пташкі таксама змоўклі, а маленькі ручаёк, здавалася, панёс свой жаль у зямлю пад каменні, у цень альховых кустоў. А хмарка шчаслівая, радасная, ясная, як майская раніца, ўсё ішла і ішла далей. Далей да невядомых краёў свету, і толькі ёй рабілася крыху сумна, ёй шкода было пакідаць тыя малюнкі, да якіх яна ўжо прывыкла, але жывая натура гнала яе, гнала, не даючы супачынку. Так ішла яна ўвесь дзень. Пад вечар, як сонейка схілілася блізка да захаду, хмарка зайшла ў такі край, які быў непадобны да тых краёў, адкуль яна выбралася ў дарогу. Перад ёй пачаліся высокія горы, вярхі якіх пакрывалі адвечныя снягі. Сонейка пачало хавацца за край зямлі, апошнія стрэлы яго праменяў ахварбавалі яе ў агнявісты колер і патухлі. Востры холад пустых і жудасных верхавін дзікіх гор моцна сціснуў хмарку. І яна спынілася, прыхіліўшыся да старой скалы. Страшна стала хмарцы. Адкуль прыпаўзла нябога? Спытала скала хмарку. Яшчэ большы страх агарнуў яе. Не ведаю, боязна адказала яна. Што робіш? Чым займаешся? Хмарка зрабілася яшчэ меншай і маўчала. Я люблю паслухаць, што робіцца на свеце, апраўдвала скала сваё пытанне. Ну, што ж ты бачыла? Раскажы мне. Хмарка крыху асмелілася і пачала расказваць. Яна расказвала, як хораша на зямлі, як усё там шчасліва і радасна, як спяваюць мошкі, конікі, травы, збажына. Хто сам шчаслівы, таму здаецца, што ўсе шчаслівыя, сказаў арол на гутарку хмаркі. Быў і я ў тых краях, адкуль ты прыблуталася. Там, гаворыш, шчасце? А што ж, па-твойму, няшчасце? Там палі выплакалі апошнія слёзы, каб даць табе жыццё, шчаслівая хмарка. І цяпер там нават расы не бывае. Але не для таго назначаліся слёзы, каб радзіць цябе на свет для бадзяння па чужых краях. І доўга яшчэ гаманіў арол, і наракаў ён на хмарку. Слухала хмарка нараканне арла, і прыкра зрабілася ёй. Прыйшла ноч, зачаўся новы дзень. Зноў пайшла ў дарогу хмарка. Цяпер яна ўжо не чула сябе шчаслівай і вольнай, як наўперад. Так глыбока запалі ёй арліныя словы. Дні ішлі, праходзілі тыдні, а яна, як заклятая, ўсё хадзіла па свеце, і дзе толькі не была яна, якога гора не прыйшлося зажыць ёй у дарозе. Насілася яна над пустэлямі, перад ёю рассцілаліся моры, якія не мелі берагоў, ганялі яе ветры і рвалі на кусочкі, на тонкія валаконцы. І нідзе на свеце не было ёй супакою. І вярнулася яна ізноў у той край, адкуль і выйшла. Пажоўклыя палі, сухія травы, пагарэлая збажаніна гаротна віталі хмарку. Пацямнела яна, зажурылася, паапускала пасмы і заплакала халоднымі слязьмі над роднымі палямі. Тады стары дуб, абмыўшыся дажджом, павесялеў і сказаў да бусла, з якім даўно ўжо быў у дружбе: « От навука для тваіх дзяцей. Моцна ж накажы ты ім, дружа, каб не лёталі дарэмна па свеце, не бадзяліся. У сваім родным кутку работы досыць для кожнага. Бусел маўчаў. Відаць, ён іначай пазіраў на гэтую з'яву. А можа, і не дачуў слоў свайго сябра. Вось бачыце, мае даражэнькія, здалёку ўсё з'яўляецца нам іначай, як яно есть па праўдзе. Але калі прыслухоўвацца да таго, што кажуць людзі вакол, лягчэй разглядзець тое, што не атрымалася ўбачыць самому. Старайцеся і вы раіцца з іншымі, каб бачыць жыццё з розных бакоў. Але зараз дзень амаль скончыўся. Таму самае лепшае, што можна зрабіць, падрыхтавацца да сну. Дабранач, мае маленькія.